Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з вядомымі людзьмі краіны. Вітаю вас, дарагія сябры. Што такое кніга ў наш час? Які лёс кнігі? Пра гэта мы будзем сёння гаварыць з чалавекам, які з кнігай звязаў свой лёс і сваё жыццё. Многія чытаюць электронную кнігу, але шоргат старонак, як не банальна, нічым не заменіш. Упэўнена, моя сённяшняя госця, загадчыца 18-й бібліятэкі горада Мінска і дырэктар мастацкай галерэі «Вільнюс» Кацярына Зверова. Вітаю вас, Кацярына Васильевна. Дзень добры. Кацярына Зверова – філолог, культуролог, бібліятэказнаўца. Нарадзілася ў Мінску, дзе вучылася ў 31-й сярэдняй школе. У 2001 годзе скончыла філалагічны факультэт Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Пасля атрымала адукацыю культуролага ў Рэспубліканскім інстытуце вышэйшай школы і вучылася ў Беларускім дзяржаўным універсітэце культуры і мастацтваў па спецыяльнасці бібліятэказнаўства. З 2001 года працуе ў бібліятэцы нумар 18 цэнтралізаванай сістэмы дзяржаўных публічных бібліятэк горада Мінска. З 2014-го з'яўляецца загадчыцай гэтай бібліятэкі і дырэктарам галерэі «Вільнюс» пры ёй. Актыўна ўдзельнічае ў рабоце Беларускага саюза жанчын, за што адзначана шэрагам узнагарод. Кацярына Васильевна, ну вось мне не раз даводзілася бываць у вашай бібліятэцы, і я заўважыў вось такую нейкую дамашнюю, хатнюю атмасферу, і я памятаю, як я прыйшоў аднойчы, і да вас прыйшоў чалавек, які проста прыходзіць паіграць на піяніна ў бібліятэку. А вось гэта як быццам такое месца для яго, вось такое роднае і блізкае. А вы так сказалі, што сёння бібліятэка гэта не толькі месца, дзе сканцэнтраваны веды, а і месца зносін. Вось бібліятэка, якая адзначае свой юбілей, з'яўляецца сапраўды месцам зносін. Вы раскажыце пра свой актыў, пра тое, як гэтыя зносіны у вас адбываюцца ў вашай бібліятэцы. Ведаеце, што ўвесь калектыў бібліятэкі вельмі любіць сваю працу, вельмі любіць тое, што робіць, і вельмі любіць сваіх чытачоў. Таму я спадзяюся, што нашыя чытачы адчуваюць сябе ў нас не проста як у гасцях, не проста яны прыйшлі за кнігай ўзяць, пачытаць. Яны прыйшлі да людзей, да нас, бібліятэкараў, каб пагаварыць аб сваіх праблемах часам, каб адчуць нейкую цёплую атмасферу, сяброўскую атмасферу. Я думаю, што яны яе знаходзяць. Гэта вельмі важна ў нашай працы. Ну і вось сярод тых, хто наведваў вашу бібліятэку, былі вельмі значныя, цікавыя асобы. Мітрапаліт Філарэт нават пабываў у вашай бібліятэцы. Так, сапраўды гэта было. Ён наведваў адну з выстаў, якая адбывалася ў нашай бібліятэцы. Але за апошнія гады таксама было шмат цікавых сустрэч у нашай бібліятэцы. Ну вось за апошнія гады, што я згадала б, у мінулым годзе у нас была сустрэча з пісьменніцай Ганнай Берсеневай. Чаму я так добра памятаю гэту сустрэчу? Ведаеце, у той дзень прыйшло вельмі шмат чытачоў. У асноўным, канешне, гэта былі жанчыны, бо жанр абавязвае. Але гэта былі людзі, якія сапраўды былі знаёмы з творчасцю пісьменніцы. Яны чыталі яе кнігі, і ім было вельмі цікава пагутарыць з аўтарам, задаць свае пытанні, пазнаёміцца з ёй. І падчас сустрэчы адбыўся сапраўдны дыялог паміж чытачом і аўтарам. А гэта вельмі важна. Гэта і ёсць вось такая ўдалая менавіта сустрэча. А яшчэ я бы нагадала сустрэчу, якая адбылася ў 2017 годзе. Мы яе тады ладзілі да 20-годдзя галерэі «Вільнюс», якая працуе таксама ў нашай бібліятэцы. І тады да нас завітала, відаць, больш за 70 мастакоў, якія раней выстаўляліся. Так, было складана, але ўсё магчыма. Больш за 70 мастакоў, якія выстаўляліся на працягу 20 год у нашай галерэі. І нам было вельмі прыемна, што бібліятэка змагла аб'яднаць столькі таленавітых людзей, якія сталі нашымі добрымі сябрамі.
Сёння ў бібліятэку ходзяць людзі. На пачатку, пра што мы гаварылі, вось з'явілася электронная кніга, можна скачаць на планшет, на гаджет вось кнігу, можна аўдыёкнігу паслухаць. А тым не менш, вось бібліятэка застаецца жаданым месцам для многіх людзей. І гэта не толькі таму, што вот людзі старэйшага ўзросту, ім бавіць час цяжка, яны шукаюць вось што пачытаць для сябе. А бібліятэка ўсё-такі, хаця былі скептыкі, засталася месцам, дзе людзі прыходзяць, якія любяць кнігу. Так. Людзі прыходзяць, якія любяць кнігу, якія любяць жывую кнігу. І я так казала, што шоргат старонак, гэта нас, любоў да гэтага нас не пакідае. Але на сённяшні дзень бібліятэка гэта таксама такі сацыякультурны цэнтр. Тут не толькі кнігі, тут цікавыя мерапрыемствы, тут новыя знаёмствы і цікавыя сустрэчы. У нашай бібліятэцы ёсць мастацкая галерэя Вільнюса, і гэта таксама магчымасць пашырыць свой кругагляд. Таму бібліятэка на сённяшні дзень прапаноўвае чытачу ж вельмі шмат. Вось, дарэчы, наконт мастацкай галерэі. Вось далёка не кожная бібліятэка мае мастацкую галерэю, і сапраўды ваша галерэя заслужыла павагу. Наколькі я ведаю, там былі цікавыя выставы цікавых мастакоў, і многія мастакі жадаюць выставіцца ў вашай галерэі. Як увогуле ўзнікла ідэя стварэння такой галерэі, і як вот это спалучыць бібліятэку, куды прыходзяць чытачы, з мастацкай галерэяй, там, дзе вось выяўленчае мастацтва? Вы ведаеце, гісторыя вельмі доўгая, бо галерэя працуе ўжо з 1997 году. Гэта значыць, у наступным годзе нам будзе ўжо 25 год. Для галерэі гэта сапраўды вельмі шмат. У 1997 годзе яе адчыніла загадчыца Алена Івановна Суходолова. Яна вельмі сябравала з народным мастаком Александром Кішченко. І ён прапанаваў Алене Івановне тады спалучыць мастацтва і кнігу. Ён сказаў, што гэта будзе вельмі выдатна, калі людзі, якія прыйдуць, каб паглядзець карціны, будуць знаёміцца з кнігамі, стануць чытачамі бібліятэкі. І, канешне ж, чытачы змогуць паглядзець творы мастацтва. І так і атрымалася. І сёння сапраўды нашы чытачы знаёмяцца з творамі мастацтва. Тыя, хто прыходзіць на выставу, становяцца нашымі чытачамі. Гэта вельмі ўдалы саюз. Я аднойчы зайшоў у чытальную залу, і там было шмат дзяцей. Это школа эстэтычнага выхавання? Бібліятэка сямейнага чытання. Да нас прыходзяць, канешне, у першую чаргу дарослыя, але дзеці таксама вельмі жаданыя нашы госці. У нас ёсць дзіцячая літаратура, шмат мерапрыемстваў ладзім для дзяцей. Таму мы рады ўсім нашым чытачам. Ну а што касаецца нашай школы эстэтычнага выхавання, гэта школа, яна працуе ўжо доўгі час. З'явілася яна у той час, калі ў школе быў такі момант, знік прадмет сусветная мастацкая культура. Потым праз нейкі час ён, канешне, зноў вярнуўся, але калі ён тады знік, мы вырашылі, ну трэба не гэтыя веды ўсё ж такі дзецям даць, каб пашыраць іх кругагляд. Мы распрацавалі шэраг заняткаў на гэтую тэму. Калі прадмет вярнуўся, мы ўсё ж такі працягваем рабіць гэта, таму што напрацавана шмат матэрыялу, вельмі шмат, і гэта вельмі добры такі матэрыял. Да таго ж, вось гэтае навучанне, калі так можна сказаць, у гэтай школе адбываецца на прыкладзе тых твораў мастацтва, якія ёсць у бібліятэцы. І мы можам расказаць вось на прыкладзе карцін. І паказаць. І паказаць, так. А нават яны могуць пакранаць час ад часу, што такое графіка, што такое жывапіс і гэтак далей. Бібліятэка і пісьменнік. Это заўсёды была такая звязка вельмі цесная. У бібліятэку прыходзілі пісьменнікі, праводзіліся чытацкія канферэнцыі. Якім чынам вот сёння у вас наладжана сувязь з літаратарамі, з пісьменнікамі, з аўтарамі кніг?
Гэта абавязковая і неад'емная частка нашай работы. І я лічу, што гэта вельмі важна, сустрэча чытача і аўтара. Гэта важна і для адных, і для другіх. Для чытача гэта магчымасць пазнаёміцца з аўтарам не проста як з імем на вокладцы кнігі, а з жывым чалавекам, з яго думкамі, з яго багатым унутраным светам, зразумець увогуле, для чаго ён гэтыя творы піша і што ён укладае у той ці іншы твор. А для аўтара важны такія сустрэчы, бо калі ж ён яшчэ паглядзіць на сваю творчасць з іншага боку. Катерина Васильевна, ну вось вы выраслі ў гэтым раёне. Так. Вы вучыліся ў школе, Так. вы выраслі ў гэтым раёне. Наколькі я ведаю, гэты раён, там быў кінотэатр Вільнюс, там быў увогуле культурны такі асяродак, культурны цэнтр. Сёння кінотэатра няма. Няма. І людзі прывыклі, якія хадзіць туды ў кіно, яны нейкім чынам яшчэ сталі заходзіць і ў бібліятэку. І увогуле цяпер сёння бібліятэка галоўны, напэўна, культурны цэнтр вашага раёна. Мы сапраўды вельмі любім тое, што мы робім, і мы гатовы даць вось гэтыя свае віды ім і ў цікавай форме. Мы гатовы запрасіць цікавых людзей, пазнаёміць чытача з гэтымі людзьмі. Мы увогуле вельмі рады новым знаёмствам і гатовы падтрымаць нейкія ініцыятывы, каб усім было цікава ў нашай бібліятэцы. Сёння часам маладыя людзі гавораць, што, канешне, трэба працаваць там, дзе ёсць вялікія заробкі, дзе ёсць вялікія грошы. Бібліятэкары ніколі, скажам так, не былі надта высокааплочваемай катэгорыяй. Не шкадуеце вы, што выбралі гэтую прафесію? Вы ведаеце, калі я на пачатку дзейнасці толькі сваёй у гэтай бібліятэцы прыйшла на працу, я думала, можа, гэта часова неяк, можа, ну там год, ну можа, два я там папрацую і потым знайду нейкую новую працу. Але я так уцягнулася, гэта можа вось загадчыца Алена Івановна Сухадолова, яна вельмі мудра тады паступіла, бо адразу я была проста бібліятэкар, потым яна мяне патроху уцягнула ў дзейнасць галерэі Вільнюс. І вы ведаеце, з кожным годам мне станавілася працаваць цікавей і цікавей, і я вырашыла, што іншага месца працы я не жадаю ўжо, бо тут я проста спачуваю душой. А нас чакае апытанка, што для вас значыць любіць сваё? Любіць сваё значыць любіць беларускае, любіць беларускі народ, беларускую культуру, нашы традыцыі. Вось гэта любіць сваё. А вось назавіце, калі ласка, 3 месцы, дзе, на ваш погляд, варта абавязкова пабываць кожнаму беларусу. Для мяне гэта 2 гарады: Гродна, Полацк. І абавязкова трэба пабываць кожнаму ў Брэсцкай крэпасці. Ну, калі б у вас была раптам такая магчымасць, з кім бы з гістарычных, выбітных асоб беларускіх вы б хацелі сустрэцца і пагаварыць? Такое складанае пытанне, але вы ведаеце, на жаль, з гэтым чалавекам я б ўжо сустрэцца не змагла, бо яго, на жаль, ужо няма сярод нас, але гэта мітрапаліт Філарэт, бо мне заўсёды здавалася, што вось гэты чалавек ведае адказы на ўсе пытанні. Што вы зараз чытаеце і што вы параеце чытаць нашым тэлегледачам? Для вас гэтае пытанне прафесійнае, таму што мне раней здавалася, што чалавек, які працуе ў бібліятэцы, ён толькі і робіць, што чытае кнігі. На жаль, гэта не так. Не паспяваем на працы чытаць. А чытаю я зараз вельмі лёгкі раман, прыгодніцка-гістарычны раман Людмілы Рублеўскай. Гэта 5-я частка прыгод Франціша Вырвіча. Параіла б я чытаць тыя ж творы Людмілы Рублеўскай, Алену Брава, Андрэя Федарэнка. І ўвогуле я бы параіла чытаць беларускую літаратуру, сучасную беларускую літаратуру, бо зараз яна на нейкім такім уздыме і кожны знойдзе кнігу на свой густ. Што ж, жадаю вам поспехаў, а нашым тэлегледачам нагадаю, што сённяшняй маёй госці была загадчыца бібліятэкі нумар 18, дырэктар галерэі Вільнюс Кацярына Зверава. Усяго найлепшага, да пабачэння, сустрэнемся.